Срэбны ключ. Аўтар Говард Філіпс Лаўкрафт. Пераклад зроблены ініцыятывай Белрыб. Чытае Васіль Ядченка. Калі Рэндальфу Картару было 30, ён страціў ключ ад брамы сноў. Да таго часу ён кампенсаваў звычайнасць жыцця начнымі вандроўкамі па дзіўных і старажытных гарадах за межамі прасторы і цудоўных, неверагодных квітнеючых землях за эфірнымі марамі. Але па меры таго, як на яго накатвала сярэдзіна жыцця, ён адчуваў, як вольнасць і свабоды паступова пачалі знікаць, пакуль нарэшце не былі адсечаны зусім. Бо не маглі яго галеоны ісці па рацэ ў Кранос міма пазалочаных шпіляў Трана, альбо караваны сланоў прабірацца праз духмяныя джунглі ў Кледзе, дзе забытыя палацы з жылістымі калонамі слановай косткі прыгожа і непарушна спяць пад месяцам. Ён шмат чытаў пра рэчы, якія ёсць, і размаўляў з велічэзнай колькасцю людзей. Добрасардэчныя філосафы навучылі яго бачыць лагічныя сувязі рэчаў і аналізаваць працэсы, якія фарміравалі яго думкі і фантазіі. Дзівоснасць знікла, і ён забыў, што ўсё жыццё – гэта толькі набор малюнкаў у галаве, сярод якіх няма розніцы паміж тымі, што нарадзіліся ад рэальных рэчаў, і тымі, што нарадзіліся ад уласных мрояў. І няма прычын шанаваць адныя больш за другія. Звычка упіхнула яму ў вушы забабонную пашану да таго, што існуе матэрыяльна і фізычна, і прымусіла яго таемна саромецца таго, што існуе ў мроях. Мудрыя людзі казалі яму, што яго простыя фантазіі былі бязглуздыя і дзіцячыя, і ён паверыў у гэта, бо ўбачыў, што яны лёгка маглі б быць такімі. Але чаго ён не змог усвядоміць, дык гэта таго, чаму ў такім выпадку ўчынкі ў рэчаіснасці бываюць такімі ж бязглуздымі і дзіцячымі, і нават больш абсурднымі. Бо іх выканаўцы працягвалі ўяўляць гэтыя ўчынкі поўнымі сэнсу, вагі і мэты, пакуль сляпы космас, хаатычна рухаючыся ад нічога да чагосьці і ад чагосьці назад да нічога, не слухае, не ведае і нават не жадае ведаць аб існаванні нейкіх там розумаў, якія час ад часу мільгаюць у адвечнай цемры. Яны прыкавалі Картара да матэрыяльных рэчаў, а потым растлумачылі механізмы гэтых рэчаў, і таямніцы канчаткова зніклі. Ён скардзіўся і прагнуў уцячы ў іншую рэчаіснасць, дзе чароўным чынам уасабляліся ўсе, нават самыя дробязныя фрагменты і значныя для яго сэрца мясціны, успыняючым дыханне веры няспыннай радасці. Але яны вярталі яго на зямлю праз новыя адкрыцці навукі, загадваючы яму шукаць цуд у віры атамаў і таямніцах глыбінь неба. А калі ён не мог знайсці гэтыя прыгажосці ў рэчах і з'явах, чые законы вядомыя і вымяральныя, яны казалі Картару, што яму не хапае ўяўлення і што ён несур'ёзны, таму што аддае перавагу ілюзіям мрояў перад вывучэннем ілюзій нашай фізічнай існасці. Такім чынам Картар паспрабаваў рабіць як іншыя і прыкідваўся, што звычайныя падзеі і эмоцыі зямных розумаў былі значней за фантазіі рэдкіх і выкшталцонных душ. Ён не пярэчыў, калі яны казалі яму, што жывёльны боль параненага парсючка або аратага з дыспепсіі у рэальным жыцці больш значныя рэчы, чым непараўнальная прыгажосць нарата з яго сотнямі разбяных брам і купалаў з халцэдону, якія ён цьмяна памятаў са сваіх мар. І пад такім кіраўніцтвам ён культываваў дбайнае пачуццё літасці і трагедыі. Але часам ён не мог не заўважыць, наколькі плыткімі, капрызнымі і бессэнсоўнымі з'яўляліся ўсе чалавечыя імкненні,
наколькі пустымі былі тыя рэальныя справы ў параўнанні з пампезнымі ідэаламі і дэкларацыямі, якіх трэба прытрымлівацца. У такія моманты ён звяртаўся да ветлівага смеху, які яны навучылі Картера выкарыстоўваць замест экстравагантных і непрымальных слоў. Ён бачыў, што штодзённае жыццё нашага свету настолькі ж брыдкае, самотнае і не асабліва вартае павагі з-за яго беднасці на прыгажосць і дурнога нежадання прызнаць сваю ўласную адсутнасць сэнсу і мэты. Такім чынам Картер стаў свайго роду іранічным гумарыстам, бо яшчэ не ўбачыў, што нават гумар пусты для бессэнсоўнага сусвету, пазбаўленага якой-небудзь сапраўднай паслядоўнасці ці непаслядоўнасці. У першыя дні сваёй няволі ён звярнуўся да мяккай царкоўнай веры, дарагой яму праз наіўную даверлівасць яго продкаў, бо адтуль выходзілі містычныя дарогі, якія, здавалася, абяцалі ўцёкі ад паўсядзённасці. Толькі пры бліжэйшым знаёмстве ён адзначыў згаслую фантазію, затхлую і празаічную банальнасць, савіную напышлівасць і гратэскныя прэтэнзіі на цвёрдую праўду, якія нудна панавалі сярод большасці яе прыхільнікаў. Картер у поўнай меры адчуў такую ж няёмкасць, якую, пэўна, магла пачуваць першабытная раса, якая супрацьстаяла невядомым. Яго стамляла бачыць, як сур'ёзна людзі спрабавалі сабраць існую рэальнасць са старых міфаў, якія іх ганарлівая навука абвяргала на кожным кроку. І гэтая недарэчная сур'ёзнасць забіла тую прыхільнасць, якую ён мог бы захаваць да старажытнага веравання, калі яго прадстаўнікі задаволіліся тым, што прапанавалі гучныя абрады і эмацыйныя выхады ў іх сапраўдным абліччы першабытнай тоеснасці. Але калі Картер пачаў вывучаць тых, хто адкінуў старыя міфы, ён знайшоў іх нават больш брыдкімі, чым тых, хто гэтага не зрабіў. Яны не ведалі, што прыгажосць існуе ў гармоніі і што разнастайнасць жыцця не мае ніякіх стандартаў у гэтым бязмежным космасе, акрамя яго непазнавальнай гармоніі з марамі і пачуццямі, якія з'явіліся незлічона раней і слепа зляпілі нашыя маленькія сферы з астатняга хаосу. Яны не бачылі, што дабро і зло, прыгажосць і брыдкасць з'яўляюцца толькі дэкаратыўнымі пладамі, чыя адзіная каштоўнасць ляжыць у іх сувязі з тым, што выпадкова прымусіла нашых продкаў разумець і адчуваць іх, і чыя больш тонкія дэталі значна адрозніваюцца для кожнай расы і культуры. Замест гэтага яны альбо цалкам адмаўлялі такія рэчы, альбо пераносілі іх на прымітыўныя інстынкты, якія яны падзялялі з жывёламі і прымітыўнымі плямёнамі. Такім чынам, іх жыццё цягнулася ў болі брыдкасці і непрапарцыянальнасці, але пры гэтым было напоўнена смешным гонарам за тое, што яны ўцяклі ад чагосьці не больш згубнага, чым тое, што ўсё яшчэ іх трымала. Яны абмянялі фальшывых багоў страху і сляпой пабожнасці на багоў свабоды і анархіі. Картер не знайшоў глыбінных сэнсаў гэтых сучасных свабод. Іх таннасць і мізэрнасць выклікалі млоснасць духу, які любіў толькі прыгажосць. У той жа час розум Картера пратэставаў супраць супярэчнасцей у логіцы, з дапамогай якой іх прыхільнікі спрабавалі узбагаціць прымітыўны імпульс сакральнасцю, пазбаўленай ідалаў, якіх яны нібыта адкінулі. Ён бачыў, што большасць з іх, як і адкінутае імі святарства, не маглі пазбавіцца ад ілюзіі, што жыццё мае сэнс па-за тым, які людзі укладваюць у яго. Як не маглі адкінуць грубыя тлумачэнні этыкі і абавязкаў, не заўважаючы сэнсу ў прыгажосці,
Нават калі ўся прырода крычала аб сваёй несвядомасці і безасабовай амаральнасці на фоне іх навуковых адкрыццяў. Абмежаваныя і аслепленыя ілюзіямі справядлівасці, свабоды і паслядоўнасці, яны адрынулі старыя веды і старыя шляхі разам са старымі перакананнямі. Яны ніколі не задумваліся над тым, што гэтыя веды і шляхі былі адзінымі творцамі іх сучасных думак і меркаванняў і адзінымі кіраўнікамі і стандартамі ў бессэнсоўным сусвеце без фіксаваных мэт або стабільных кропак адліку. Страціўшы гэтыя штучныя рамкі, іх жыццё стала пустым, без напрамку і драматычнага інтарэсу. Урэшце яны пачалі тапіць сваю нуду ў мітусні і паказной карыснасці, шуме і ўзрушэннях, варварскім відовішчы і жывёльных інстынктах. Калі гэтыя рэчы нарэшце абрыдлі, расчаравалі або выклікалі агіду, яны культывавалі іронію і горыч і абвінавацілі ў гэтым грамадскае меркаванне. Яны так і не змаглі ўсвядоміць, што іх грубыя асновы былі такія ж хісткія і супярэчлівыя, як і ў старэйшых вераванняў, і што задавальненне ў пэўны момант можа выклікаць жах у наступны. Спакойная трывалая прыгажосць прыходзіць толькі ў мроях, а гэтыя мроі свет выкінуў, калі ў сваім пакланенні матэрыяльнаму адмовіўся ад адкрыццяў дзяцінства і нявіннасці. Сярод гэтага хаосу, пустаты і незадаволенасці Картер спрабаваў жыць, як належыць чалавеку вострага розуму і добрай спадчыны. Пасля яго мар, што знікалі пад ганьбаваннем эпохі, ён не змог паверыць ні ўва што, але любоў да гармоніі трымала яго блізка для шляхоў яго расы і становішча. Ён абыякава ішоў праз гарады людзей і ўздыхаў, бо ніякая перспектыва не здавалася яму цалкам рэальнай. Бо кожны прамень жоўтага сонечнага святла на высокіх дахах і кожны позірк на балюстрадныя плошчы ў першых вечаровых ліхтарах служылі толькі напамінам пра мроі, якія ён некалі спазнаў, і выклікалі тугу па бяскрайніх землях, якія ён больш не памятаў, як знайсці. Падарожжа было толькі здзекам, і нават вялікая вайна яго мала ўзрушыла, хоць ён служыў з першага дня ў замежным легіёне Францыі. Некаторы час ён шукаў сяброў, але хутка стаміўся ад іх прымітыўных эмоцый, аднолькавасці і прыземленасці іх поглядаў. Ён адчуваў слабую радасць ад таго, што ўсе яго сваякі былі далёка і не кантактавалі з ім, бо яны не маглі б зразумець яго душэўнае жыццё. Ніхто, акрамя яго дзеда і дзядзькі Хрыстафора, якія даўно памерлі. Потым ён ізноў пачаў пісаць кнігі, ад чаго адмовіўся раней, калі перастаў мроіць. Але і тут не было ні задавальнення, ні закончанасці. Адбітак звычайнасці ўжо быў на яго розуме, і ён не мог думаць пра цудоўныя рэчы, як рабіў гэта раней. Нават іранічны гумар не дапамог яму прабіцца праз усе ўзведзеныя грамадствам паўзмрочныя мінарэты, а зямны страх перад неверагоднасцю знішчаў усе далікатныя дзіўныя кветкі ў яго чароўных садах. Умоўнасць уяўнага жалю тапіла яго героя ў млоснасці, а міф аб важнасці рэчаіснасці, значнасці чалавечых падзей і пачуццяў прыніжаў усю яго высокую фантазію да тонка завуаляванай алегорыі і таннай сацыяльнай сатыры. Аднак яго новыя раманы былі такімі паспяховымі, якімі яго старыя ніколі не змаглі б стаць. І праз тое, што ён ведаў, якімі пустымі павінны быць яго творы, каб спадабацца пустому натоўпу, ён іх спаліў і перастаў пісаць. Гэта былі вельмі вытанчаныя раманы, у якіх ён горача смяяўся з мрояў, якія лёгка маляваў.
але ён бачыў, што іх штучная вытанчанасць і адпаведнасць навакольнай рэчаіснасці выцягнула з іх усё жыццё. Менавіта пасля гэтага праз дзівосныя чуткі Картер паспрабаваў стварыць імідж мудрагелістага і эксцэнтрычнага пісьменніка, звязанага з акультнымі практыкамі, як проціяддзе ад банальнасці. Большасць з іх, аднак, хутка паказалі сваю беднасць і бясплоднасць. Ён убачыў, што папулярныя дактрыны акультызму такія ж сухія і нягнуткія, як і навуковыя, але нават без тонкага наслаення праўды, якая б іх выратавала. Грубае глупства, хлусня і зблытанае мысленне не з'явіліся прыдатнымі да жыцця з розумам, выхаваным вышэй за гэты ўзровень. Таму Картер купіў дзіўныя кнігі і шукаў глыбейшых і больш жахлівых людзей з фантастычнымі ведамі. Углыбляючыся ў тайны свядомасці, якімі карысталіся толькі нешматлікія, ён даведаўся пра таемныя прорвы жыцця, легенды і старажытныя паданні, якія турбавалі яго потым. Ён вырашыў жыць больш аскетычна і абставіў свой бостанскі дом у адпаведнасці з сваім зменлівым настроем. Адпаведны пакой для адпаведнага настрою, аздобленых адпаведнымі колерамі, абстаўленых адпаведнымі кнігамі і рэчамі і забяспечаныя крыніцамі адпаведных адчуванняў святла, цяпла, гуку, густу і паху. Аднойчы ён пачуў пра чалавека на поўдні, якога пазбягалі і баяліся за блюзнерскія рэчы, якія той чытаў у дагістарычных кнігах і гліняных таблічках, звезеных з Індыі і Аравіі. Картер наведаў яго, жыў з ім і дзяліўся сваімі даследаваннямі на працягу 7 гадоў, пакуль жах не ахапіў іх адной апоўначы на невядомых і архаічных могілках. І толькі адзін выйшаў там, дзе ўвайшлі двое. Потым Картер вярнуўся ў Аркхэм, страшны зачараваны стары горад яго продкаў у Новай Англіі, і адчуў глыбіню цемры сярод старадаўніх вербаў і хісткіх дахаў, што прымусіла яго назаўжды запячатаць пэўныя старонкі свайго дзённіка ад легкадумных нашчадкаў. Але гэтыя жахі прывялі яго толькі да краю рэальнасці і не былі часткай сапраўднай краіны сноў, якую ён ведаў у юнацтве. Таму ў 50 гадоў ён страціў надзею знайсці спакой ці задавальненне ў свеце, які стаў занадта занятым для прыгажосці і занадта разумным для мрояў. Усвядоміўшы нарэшце пустэчу і бескарыснасць рэальных рэчаў, Картер праводзіў свае дні ў адзіноце і сумных разарваных успамінах пра сваю маладосць, поўную мрояў. Ён лічыў даволі смешным, што ўвогуле працягвае жыць, і нават атрымаў ад аднаго знаёмага з Паўднёвай Амерыкі вельмі цікавую вадкасць, каб пайсці ў забыццё без пакут. Інертнасць і сіла звычкі, аднак, прымусілі яго адкласці гэтае дзеянне. Ён нерашуча затрымаўся сярод думак пра былыя часы, здымаючы дзіўныя дываны са сваіх сцен і пераабсталёўваючы дом так, як ён быў абсталяваны ў яго раннім дзяцінстве. Фіялетавыя вокны, віктарыянская мэбля і ўсё астатняе. З цягам часу ён стаў амаль рады, што затрымаўся, бо рэліквія яго маладосці і разрыў з паўсядзённасцю зрабілі жыццё і банальнасць вельмі далёкімі і нерэальнымі. Настолькі нерэальнымі, што адчуванне чараўніцтва і чакання вярнулася ў яго начныя сны. На працягу многіх гадоў гэтыя сны паказвалі толькі такія скажоныя адлюстраванні штодзённых рэчаў, якія паказваюць самыя звычайныя сны, але гэтымі разамі звярнуўшымся мігценнем чагосьці больш дзіўнага і дзікага. Чагосьці, што напружана прымала форму амаль ясных карцін з яго дзіцячых дзён і прымушала яго думаць пра невялікія нязначныя рэчы, на якія ён даўно забыўся.
Картер часта прачынаўся і клікаў сваіх маці ці дзеда, якія абодва былі ў магілах ужо чвэрць стагоддзя. Аднойчы ноччу яго дзед нагадаў яму пра ключ. Сівы стары вучоны, такі ж яркі, як і пры жыцці, доўга і уважліва гаварыў пра іх старажытны род і пра дзіўныя здольнасці мудрых і адчувальных людзей, якія яго складалі. Дзед расказваў пра крыжакоў з палымянымі вачыма, што вывучылі дзікія сакрэты сарацынаў, якія ўтрымлівалі крыжакоў у палоне. Расказваў пра першага сэра Рэндальфа Картера, які вывучаў магію, калі Лізавета была каралевай. Ён таксама расказваў пра таго Эдмунда Картера, які ледзьве пазбег павешання за вядзьмарства ў Салеме і які паклаў у антычную скрыню вялікі срэбны ключ, перададзены ад продкаў. Перад тым, як Картер прачнуўся, доўгачаканы госць распавёў яму, дзе знайсці гэтую скрыню, тую разбяную дубовую скрыню з старажытным цудам, чыёй вычварная авечка 2 стагоддзі не падымала ні адна рука. У пылу і ценях вялікага гарышча ён знайшоў яе, закінутую і забытую ў задняй частцы шуфляды высокага камода. Яна была каля квадратнага фута памерам, а яе гатычныя арабескі былі настолькі страшныя, што ні дзіва ніхто з часоў Эдмунду Картера не адважыўся адкрыць яе. Яна не выдавала ніякага гуку, калі яе трэсці, але была з містычным водарам невядомых спецый. Тое, што ў ёй быў ключ, было толькі цьмянай легендай, і бацька Рэндальфа Картера ніколі не ведаў пра існаванне гэтай скрыні. Яна была ўмацавана іржавым жалезам, і не было годнага сродка, каб адчыніць гэты закамянелы замок. Картер цьмяна разумеў, што ў скрыні ён знойдзе нейкі ключ ад згубленай брамы сноў, але пра тое, дзе і як яго выкарыстоўваць, яго дзед нічога не распавёў. Стары слуга намагаўся ўзламаць выкшталцоную крышку, дрыжучы пры гэтым ад выяў агідных твараў, што выгібаліся з пачарнелага дрэва з нейкай невызначанай фамільярнасцю. Унутры, згорнуты ў амаль спархнелы пергамент, ляжаў вялікі ключ з патускнелага срэбра, таксама пакрыты таямнічымі арабескамі. Але якіх-небудзь разборлівых тлумачэннях там не было. Пергамент быў аб'ёмны, на ім былі толькі дзіўныя іерогліфы невядомай мовы, напісаныя на старадаўні манер. Картер пазнаў гэтыя знакі. Яны былі падобныя на тыя, што ён бачыў на пэўным скрутку, які належаў таму страшнаму вучонаму з поўдня, які знік адной апоўначы на безыменных могілках. Той чалавек заўсёды дрыжэў, чытаючы скрутак, і цяпер Картер таксама дрыжэў. Але ён пачысціў ключ і кожную ноч трымаў яго побач з сабой у яго духмянай скрыні з старадаўняга дрэва. Тым часам яго сны станавіліся ўсё больш яркімі і хоць не паказвалі яму дзіўных гарадоў і неверагодных садоў, як у дзяцінстве, але яны набывалі выразныя рысы, у якіх нельга было памыліцца. Яны цягнулі Картера назад праз усе гады і, узмоцненыя воляй усіх яго продкаў, цягнулі яго да нейкай схаванай спрадвечнай крыніцы. Тады ён зразумеў, што павінен ісці ў мінулае і сустрэцца з даўнімі рэчамі. Так дзень за днём ён думаў пра ўзгоркі на поўначы, дзе знаходзіліся зачараваны Аркхэм, хуткі Міскатонік і адзіная вясковая сядзіба яго продкаў.